Доброго ранку. Усім салют. Рады вітаць вас у нашым добраранку. Лесик, я памятаю, у цябе была калісьці нейкая ракета. Ну ты як скажаш. Я сапраўды канструяваў мадэль ракеты. Вядома, яе памеры і характарыстыкі былі далёкімі ад сапраўдных, але... Ну і хопіць складаных слоў, разумнік. Цягні сваю ракету сюды. Кася, а навошта табе ракета з самай раніцы? Плануеш на ёй у школу паляцець? Мушу цябе расчараваць. Не атрымаецца. До школы я і сама магу дабегчы, гэта не праблема. А ў чым праблема? У тым, што я збіраюся сёння ж пасля заняткаў адправіцца ў далёкі космас. У космас? Навошта? Так, каб прывезці адтуль касмічнага сябра. Ого, а зямных сяброў табе ўжо малавата, Кася? Не, якраз зямных сяброў у мяне дастаткова. Гэта ж і вы, хлопчыкі, і дзеткі, з якімі я вучуся, і ўсе нашыя гледачы. А чаму ты вырашыла, што ў космосе ёсць хтосьці, хто хоча пасябраваць з табой? Ну, не толькі са мной, з усімі намі. У Калыханцы ж з'явілася касмічная сяброўка, дзяўчынка Эліна з далёкай галактыкі. А ты лічыш, раз у Калыханцы ёсць іншапланецянка, дык і нам неабходна пасябраваць з дзяўчынкай з космосу? Не, з хлопчыкам. Дзяўчынка ў Калыханцы, а ў нас павінен з'явіцца хлопчык з самай далёкай планеты. І ты вырашыла злятаць за ім на ракете Лесіка? Ну, нарэшце зразумелі. Калі хлопчык не ляціць да нас, я адпраўляюся за ім. Так што, Лесік, бяжы за ракетай. І колькі часу ты лічыш зойме ў цябе падарожжа ў космас і назад? Ну, думаю, адправіцца адразу пасля заняткаў, бо хачу абавязкова вярнуцца да пачатку калыханкі. Кася, ты думаеш, што падарожжа ў космас можа быць такім нядоўгім, усяго некалькі гадзін? Калі б у цябе, Кася, была сапраўдная ракета, ты ўсё роўна не паспела б за такі кароткі час нават да бліжэйшай планеты даляцець. А на бліжэйшых планетах дакладна не жывуць ні хлопчыкі, ні дзяўчынкі. Вы мяне падманваеце. Вы проста не хочаце, каб я першая з вас злятала ў космас. І каб у мяне з'явіўся новы касмічны сябр. Чаму ты вырашыла, што мы падманваем? Ну, Эліна ж прылятае ў Калыханку са сваёй планеты. Але яна гэта робіць пры дапамозе сваіх іншапланетных звышхуткасных тэхналогій. Да таго ж на планеце Эліны дзецям дазваляецца падарожнічаць у касмічных капсулах. А ў нас дзецям пакуль што ў космас лятаць нельга. Для гэтага патрабуецца сур'ёзная падрыхтоўка. Так што тваё падарожжа, Кася, трэба адкласці. І касмічны сябр, значыцца, з'явіцца ў мяне не хутка. Так? Ну, зямныя тэхналогіі не стаяць на месцы. Можа, у бліжэйшы час нашыя караблі стануць лятаць значна хутчэй. Не, чакаць невядома колькі я не збіраюся. А што будзеш рабіць? Я напишу ліст свайму будучаму іншапланетнаму сябру. Прапаную яму пасябраваць з намі, усё падрабязна пра нас раскажу. І запросіш у госці ў добраранак? Менавіта так. Вы яшчэ дзякуй мне скажаце. А як ты збіраешся адправіць гэты ліст? І куды ён будзе, на якую планету? Лесік, а яшчэ я называю цябе разумнікам. Усё ж вельмі проста. Проста? Ты упэўнена? Абсалютна. Ліст я аддам Эліне. У яе, пэўна, шмат сяброў на яе планеце. І хлопчыкаў таксама. Вось Эліна і папрацуе паштальёнам для мяне. Перадасць пасланне самаму сімпатычнаму са сваіх сяброў. Кася, гэта геніяльна. Эліна таксама назаве хлопчыку каардынаты зямлі. І мы сапраўды зможам пасябраваць з хлопчыкам з іншай планеты. Ну, нарэшце, як жа падрабязна вам прыходзіцца ўсё тлумачыць, хлопчыкі? Кася, а можна і мы дапаможам табе пісаць ліст? Ну, думаю, можна. Адна галава добра, а 3 лепш. Вы ж хаця б і пішаце без памылак. Значыць, дамовіліся. А зараз час дзеткам уключаць ранішні мультфільм. Ой, трэба абавязкова напісаць касмічнаму хлопчыку, які яму ў добраранку паказваем цікавыя мульцікі. А зараз давайце такі і глядзець. Працяг мультфільма мы ўбачым крыху пазней. Кася,
Ты что, уже собралась писать будучому іншапланетнаму сябру? А чого тягнуть? Сябр нам вельми патрэбны. Так што зараз напішам ліст, перададзім касмічнай дзяўчынцы Эліне з калыханкі і хутка раз, і сябра у нас у пакойчыку. А чым ты плануеш, Кася, нашага будучага касмічнага сябра займаць? Як чым? Мы звычайна ў добраранку даволі весела бавім час. Яму застанецца толькі далучыцца. Мы вывучым усе зямныя гульні, ён жа іх не ведае. А потым я прапаную падзяліцца з іншапланецянінам цікавай інфармацыяй пра зямлю. Цікавыя факты – гэта абавязкова. Хлопчыкі ж любяць быць разумнікамі. І наш новы сябр таксама захоча даведацца ад нас пра нешта новае. Каб потым зрабіць так, як робім мы, падзяліцца ведамі, як дзелімся з аднакласнікамі, напрыклад. Толькі аднакласнікі ў яго таксама іншапланецяне, і яны ад нас даведаюцца пра зямлю. І што? А то, што справа вельмі адказная. Інфармацыю трэба адшукаць такую цікавую, дзівосную, каб усе хлопчыкі і дзяўчынкі з далёкай галактыкі зразумелі, якая цудоўная наша зямля. Я згодна з Лесікам. Знайсці падыходзячую інфармацыю для іншапланецян – адказная справа. Значыць, усё проста. Лесік, мы з дзеткамі зараз глядзім працяг мульціка, а ты шукаеш інфармацыю. Дамовіліся? Добра, я згодны. Толькі перадайце мне камп'ютар, калі ласка. Я зараз папрацую. А мы з сябрамі далей назіраем за прыгодамі мультыперсанажаў. Канчатак мульціка паглядзім крыху пазней, бо я не магу больш чакаць. Хачу даведацца, што Лесік адшукаў, каб расказаць іншапланецянам пра зямлю. Адшукаў, можаш не сумнявацца. Мы ў цябе верылі, Лесь. Ну давай ужо, разумнік, паказвай хутчэй, што там у цябе. Вядомы ва ўсім свеце тэлеканал National Geographic рэгулярна праводзіць міжнародныя фотаконкурсы для дзяцей ва ўзросце ад 6 да 14 гадоў. Гэта прыблізна ўзрост нашых гледачоў. І зараз я вам прадэманструю некалькі самых лепшых здымкаў нашай зямлі, зробленых менавіта фотакамерамі дзяцей. Ты вырашыў, што лепш адзін раз убачыць, чым 100 разоў пачуць? Я ведаю шмат цікавай інфармацыі. Мы ў гэтым ніколі не сумняваліся. І шукаць яе ўмею вельмі добра. Але калі б я пачаў знаёмства з зямлёй з гэтых фотаздымкаў, я б абавязкова захацеў убачыць усё на ўласныя вочы. Лесік, гэта геніяльнае рашэнне. Толькі давай ужо паказвай здымкі. Больш чакаць немагчыма. Вось так незвычайна ўбачыў тюльпаны 11гадовы Дэві Багерман з Нідерландаў. Якая прыгажосць! Трэба ж было прыдумаць такі незвычайны ракурс. А вось такую прыгажосць убачыў і сфотаграфаваў Пірс Ніклін, якому ўсяго 12. Цудоўны здымак, вельмі маляўнічы. Я б хацеў апынуцца там, дзе Пірс яго зрабіў. А гарады на дзіцячых здымках ёсць? Каб іншапланецяне і нашым будаўніцтвам захапіліся. Вось такую арку у чэшскі Крумлоў сфотаграфавала Алексія Сай. Ой, які прыгожы гарадок, проста цацачны. І здымак цудоўны. А вось такі пяшчотны пацалунак прэрый убачыў Фрэй Юсеф, якому 12 год. Вельмі кранальны здымак. А вось з такім задаволеным хамелеонам нас знаёміць Майка Стэліч са Славеніі. Я б з ім з задавальненнем пазнаёмілася. А калі казаць пра гульні, іншапланетным хлопчыкам і дзяўчынкам, думаю, спадабаецца падводны баскетбол. А такі бывае? Бывае, аказваецца. І зняла яго, каб паказаць нам усім, Жозефіна Гольдман, якой усяго 13. Таленавітая дзяўчынка і ў падводны баскетбол гуляць умее, і здымкі цікавыя робіць. Лесік, ты малайчына, вырашана. Значыцца, мы нашаму будучаму іншапланетнаму сябру пішам толькі, што мы запрашаем яго наведаць зямлю. І дадаем у канверт флешку з фотаздымкамі. На такую розную і такую прыгожую і дзіўную планету, як наша зямля, ніхто не адмовіцца паглядзець. Я ўпэўнена. А ты, разумнік, заслугоўваеш адпачынак. Я хочу даведацца, чым мульцік скончыцца. Да калі ласка! Глядзім канчатак мультфільма. Усё! Ліст да іншапланетнага сябра гатовы. Сёння на занятках магу перадаць яго Топе.
Ён Эліне. І хутка можам чакаць госця. Цудоўна! Але каб на заняткі не спазніцца, час развітвацца. Мы жадаем усім цудоўнага дня. Вясёлага! Карыснага і паспяховага. А зараз давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!